Цунамі ў Беларусі. Гэта не мой кашмарны сон пры тэмпературы 39. Гэта наша гісторыя. Я шчыра афігеў, калі дазнаўся, што крыху больш за 80 гадоў у Беларусі здарыўся такі патоп, які знёс цэлы раён вялікага горада. І гэта адбылося не ў Японіі ці якой-небудзь экзатычнай краіне. Гэта здарылася не землятрусу ці зруху тэктанічных пліт. Гэта адбылося ў Магілёве. Таму уявіце сабе поток вады вышынёй ад 10 до 15 метраў, які за 20 хвілін змывае дамы, рынок, нават публічны дом, а разам з гэтым сотні людзей. Па гэтай вадзе нясуцца кавалкі лёду вагой у некалькі тонн, якія будуць разбіваць хаты так, быццам гэта дзіцячы канструктар. Паводле розных крыніц у той дзень загіне ад 500 до 2000 чалавек. І як жа ўсё гэта стала магчымым у Беларусі? Зараз усё вам раскажу, бо пра гэтую катастрофу чамусьці нічога не кажуць у падручніках гісторыі. Абавязкова даглядзіце гэтае відэа да канца і вы даведаеце чаму. Але адразу папярэджваю, месцамі будзе вельмі жудасна. Але разам у нас усё атрымаецца. Таму з вас падавайка гэтаму выпуску, каб яго пабачыла як мага болей народу. Напішыце пад ім каментар, бо гэта таксама вельмі дапамагае нашаму праекту. І галоўнае, даглядзіце да канца, там самае цікавае. Калі сёння прыехаць у Магілёў, то будзе цяжка паверыць, што невялікая рэчка Дубравенка калісьці магла забіць цэлы раён горада. Бо гэта нават і блізка ні Дняпро, ні Беразіна ці Прыпяць. Але менавіта ў месцы, дзе яна ўпадае ў Дняпро, і паўстаў старажытны Магілёў. Тут некалі знаходзіўся старажытны курганны могільнік крывічоў, а таксама замак часоў вялікага княства літоўскага. І уявіце сабе, у 1942 гэтая рачулка зрабіла сапраўднае цунамі. Але самае страшнае, што гэта не было стыхійным бедствам, бо катастрофу стварылі самі людзі. Каб зразумець кантэкст, давайце пернясёмся ў 1930-е. Тады праз Магілёў пракладвалі новую чыгуначную лінію. Для яе пабудавалі вялізны земляны насып, вышынёй амаль з 5павярховы дом. Каб Дубравенка магла спакойна цячы далей, пад насыпам праклалі шырокую бетонную трубу. Ну і ўсё больш-менш працавала. Вада праходзіла пад чыгункай і ўпадала ў Дняпро. Ніхто нават не думаў, што праз некалькі гадоў гэтае месца стане сапраўднай пасткай. А чаму так здарылася? Усё з-за другой сусветнай вайны. Са школьных падручнікаў мы ведаем, што летам 1941-га Магілёў стаў адным з галоўных цэнтраў баявых дзеянняў. Горад амаль 3 тыдні адбіваўся ад нямецкага бліцкрыгу. Калі стала зразумела, што утрымаць Магілёў ужо немагчыма, савецкія войскі пачалі адыходзіць і зрабілі тое, што ў вайну практыкавалі вельмі часта. Пакідаючы горад, яны знішчалі інфраструктуру, каб яна не дасталася ворагу. Ну што сказаць, правераная тактыка. Калі не верыце, паглядзіце выпуск пра тое, як падчас другой сусветнай вайны расфігачылі Гомель. Там шмат чаго стане зразумела. Дык вось, 26 ліпеня быў узарваны чыгуначны мост праз Дубравенку. Разам з ім пашкодзілі і тую самую бетонную трубу, праз якую цякла рака. На той момант гэта выглядала звычайным вайсковым рашэннем. Ніхто яшчэ не ведаў, што менавіта гэты выбух стане першым званочкам будучай катастрофы. Вядома, што немцам чыгунка была жыццёва неабходная. Таму ўжо праз некалькі дзён яны пачалі аднаўляць рух. Але на бяспеку і будучыню усім было пляваць з магілёўскай ратушы. Каб хутчэй пусціць цягнікі, месца выбуху проста засыпалі зямлёй. Умацавалі рэйкамі і фактычна ператварылі чыгуначны насып у дамбу. Вада больш не цякла з Дубравенкі ў Дняпро. І спачатку ніхто не звярнуў на гэта ўвагі. Ну, сабралася крыху больш вады. І што з гэтага такога? Але ўжо праз некалькі месяцаў пад насыпам стала з'яўляцца сапраўднае возера. І яно станавілася ўсё большым і большым. Складвалася адчуванне, што хтосьці павольна напаўняе велізарную ванну. Толькі замест сцен былі дзесяткі тысяч тонн зямлі, а замест корка пашкоджаная труба. З кожным тыднем напружанне толькі расло, бо пад насыпам ужо знаходзілася не тысячы, а мільёны кубаметраў вады. Куды там да экалогіі і магчымай катастрофы, калі ідзе вайна. Але адзін чалавек зразумеў, да чаго ўсё рухаецца і ў што гэта можа выліцца. Калі ласка, прабачце за такі чорны жарт. І на гэтым месцы папрашу паставіць вас падабаешку, бо далей будзе вельмі цікава. А калі ў вас ёсць магчымасць падтрымаць наш праект грошкамі, то будзе зусім цудоўна. Бо, як вы памятаеце, наш праект працуе цалкам дзякуючы народнай падтрымцы. Менавіта вы робіце так, што людзі і ў Беларусі,
і за яе межамі кожную сераду даведаюцца факты з нашай гісторыі, пра якую не апавядаюць у школах. У апісанні да гэтага відэа усе падрабязнасці пра тое, як нам дапамагчы. Дзякуй вам вялікі, вы сапраўдны топ, а мы працягнем пасля адбіўкі. У кожнай вялікай трагедыі ёсць чалавек, які потым скажа: «Блін, а я ж папярэджваў», ці, як кажа легенда беларускага ютуба Сергей Чалы, «а я ж казаў». У гісторыі магілёўскага патопу такі чалавек былы ваеннапалонны інжынер Іван Бурыгін. Пакуль большасць бачыла за чыгуначным насыпам проста вялікую лужыну, ён бачыў нешта іншае. Бурыгін выдатна разумеў: вада не знікне сама, а яе колькасць будзе толькі павялічвацца. І ў адзін момант ніхто ўжо яе не спыніць. Але першым трывогу яшчэ восенню 1941 забіў кіраўнік магілёўскай станцыі Александр Лапо, які некалькі разоў звяртаўся да нямецкага кіраўніцтва. Сэнс вельмі просты. Калі нічога не зрабіць, вада або прарве насып, або разбурыць чыгунку. Ёсць меркаванне, што Лапо больш пераймаўся не за людзей і магчымыя наступствы, а за ўласную галаву. Бо калі б на чыгунцы здарыўся трындзец, то акупацыйныя ўлады маглі расцаніць здарэнне як дыверсію. У тых умовах гэта не проста вымра са звальненнем. Таму і Лапо быў такі настойлівы. Што думаеце наконт такой версіі, абмяркуем у каментарах. Немцы ўсё ж прыслухаліся да Лапо, але зрабілі тое, што вельмі часта адбываецца, калі рашэнні прымаюць людзі, якія не да канца разумеюць маштаб праблемы. Яны вырашылі зрабіць маленькую адтуліну у насыпу, праз якую вада сама паступова і сыдзе. І на паперы ўсё выглядала нібыта лагічна. У рэчаіснасці не. Працаўнікі некалькі тыдняў спрабавалі пракапацца праз шматметровы насып, але не хапала ні тэхнікі, ні кваліфікаваных працаўнікоў, ні часу. І тады адбылося тое, што павінна было напалохаць усіх. На месцы старой трубы раптам прарвалася вада. Праўда, ўсяго на некалькі хвілін. Адтуліну зноў забіла пяском, але гэтага хапіла, каб зямля літаральна папаўзла і ў насыпе ўтварылася велізарная варонка. Здаецца, вось яно, апошняе папярэджанне. На яго і адрэагаваў Бурыгін і прапанаваў немцам іншае тэхналагічнае рашэнне – не свідраваць новыя дзіркі, а аднавіць старую бетонную трубу, праз якую рака цякла яшчэ да вайны. Ён робіць разлікі, арганізоўвае працы, каб паспець да вясновай паводкі, бо ў тыя часы яны былі афігець якія моцныя. Але замест таго, каб прыслухацца да чалавека, які разумее сітуацыю лепш за ўсіх, яго фактычна адсоўваюць у бок. Працы перадаюць нямецкай арганізацыі то-та, але Бурыгін усё адно спрабуе пераканаць новых кіраўнікоў, паказвае, што план немцаў прывядзе да катастрофы. Але ўсё марна. Пры гэтым Бурыгін усё ж дамогся аднаго. Улады загадваюць папярэдзіць жыхароў небяспечнага раёна пра магчымую паводку. Па мясцовым радыё штодня пачынаюць паўтараць: магчымая паводка, будьце асцярожны, пакіньце небяспечныя месцы. Але тут адбываецца вельмі беларуская гісторыя. Калі табе адзін дзень кажуць, што будзе бяда, ты яшчэ верыш. Калі кажуць тыдзень, ужо сумняваешся. Калі кажуць месяц, ты проста перастаеш слухаць. Жыхары прызвычаліся да гэтых абвестак, і ўжо ніхто не ўспрымаў іх сур'ёзна. Надышла пятніца 10 красавіка 1942. На мясцовым быхаўскім кірмашы ішоў гандаль. У лазні было поўна людзей. Дзеці бегалі па берагах Дубравенкі, многія хацелі паглядзець, як моцна паднялася вада. Яна ж на гэты момант дасягнула амаль самага верху 20-метровага насыпу. Гэта амаль 2 мільёны кубаметраў вады. Такі аб'ём цяжка ўявіць, таму давайце па-іншаму. Уявіце сабе каля 800 алімпійскіх басейнаў, якія знаходзяцца над горадам, а іх стрымлівае толькі земляны вал, які ніколі не праектаваўся як плаціна. Жудасна, так? Так вось, у гэты дзень нямецкія салдаты ладзілі працы і праводзілі выбухі для бурэння ў зямлі дзіркі для яе спуску. Менавіта пасля аднаго з такіх выбухаў, каля 14 гадзін, і пачалася катастрофа. Прычым частка нямецкіх сапёраў у гэты час яшчэ сканчвала абедаць на схіле насыпу дамбы. Менавіта яны і сталі першымі ахвярамі магілёўскага патопу. Спачатку ўтварылася невялікая расколіна, потым яна пачала імкліва расці. Пасля сярэдзіна насыпу проста правалілася. У гэты момант людзі яшчэ не разумелі, што адбываецца. Яны чулі толькі нейкі дзіўны гул, быццам недзе вельмі далёка набліжаўся цягнік.
Толькі гэта быў не цягнік. Праз некалькі секунд на горад рушыла гіганцкая хваля вышынёй ад 10 до 15 метраў. Яна неслася з хуткасцю кур'ерскага цягніка, і па гэтай хвалі плылі цэлыя дамы. Адной з першых такую карціну пабачыла 11гадовая Людміла Якубоўская. Яна разам з іншымі дзецьмі стаяла проста на чыгуначных рэйках. Раптам прагрымеў выбух, і насып пачаў раз'язджацца, а рэйкі літаральна павіслі ў паветры. Бррр! Вы толькі паслухайце яе ўспаміны. Каля ракі ў высокім трохпавярховым доме жыла мая знаёмая цёця Тася. Калі пайшла вада, яна з дочкамі паднялася на гарышча, а потым вырашыла спусціцца за папяросамі. Вада нахлынула, паднялася да столі і праз некалькі хвілін сышла. Жанчына захлынулася. Калі дочкі спусціліся, яна мёртвая стаяла на дыбачках на ляжанцы, трымаючыся за ўюшку. У павацы захінула мая сяброўка аднагодка Маня. Яна скокнула ў ваду за братамі і яе зацягнула пад крыгу. Я бачыла, як плыла іх хата, з трубы ішоў дым, а сталыя бацькі, якія падвыпілі, выглядалі з акна, п'яна ўсміхаліся. Блін, і чаму гэты трындзец першымі бачылі дзеткі, як і тую жудасную авіякатастрофу, пра якую мы рабілі асобны выпуск. Яшчэ аднаго хлопчыка, 10гадовага Уладзіміра Данілова, выратавала выпадковасць. Ён таксама прыйшоў паглядзець на паводку. Бацька яго сябра ў апошні момант крыкнуў: «Уверх! Хутка!» Хлопцы паслухаліся і літаральна праз некалькі секунд убачылі тое, што не забудзеш ніколі. Пазней Данілаў згадваў: Плылі адрыны, дамы, лёд. Крыгі былі таўшчынёй больш за паўметра. Я бачыў, як дом даганяў лёд, урэзаўся ў яго і проста рассыпаўся. А на даху яшчэ сядзелі людзі. Вада была магутнай, а людзі спрабавалі ратавацца ўсюды. Хтосьці караскаўся на дрэвы, хтосьці на дахі, хтосьці чапляўся за трубы, але супраць шматтонных крыг чалавек быў бездапаможны. Адзін сведка ўспамінаў, як дрэвы пад цяжарам плыні нахіляліся, акуналі людзей у ваду і зноў выпрастоўваліся. Уявіць сабе, уся гэтая катастрофа доўжылася ўсяго каля 20 хвілін. Прыкладна столькі ідзе адзін выпуск «Загляне сонца», але гэтага часу хапіла, каб сцерці з карты цэлы раён. Бо за першай хваляй прыйшла другая, яшчэ больш страшная, таму што разам з вадой несліся глыбы лёду. Некаторыя з іх былі памерамі спакой. Уявіце, некалькі тонн лёду, якія ляцяць на хуткасці аўтамабіля. Нават дамы не вытрымлівалі, бо лёд уразаўся ў сцены, і хаты расколваліся, быццам былі зроблены з кардону. Так Уладзімір Данілаў успамінаў, што больш за ўсё яго ўразіла не гэта, а што адбывалася з людзьмі. Неўзабаве хату дагнала крыга, труба адляцела, і чалавек упаў разам з ёй. У акне хаты я ўбачыў жанчыну. Яна пачала крычаць: «Дапамажыце, ратуйце!» Убачыўшы гэта, яе муж стаў распранацца, каб скокнуць у ваду. Але некалькі мужыкоў прама ляглі на яго і не далі ўстаць. Маўляў, ты не вернешся сам, і яе ўжо не выратуеш. Увогуле яго не пусцілі. А я бачыў, як у яе канчаліся сілы, і яна апусцілася ў ваду. Жанчына загінула. Але нават у гэтай катастрофе здараліся сапраўдныя цуды. 15гадовая Галіна Івашченка ў той дзень была дома разам з маці, бабуляй і маленькім братам. Калі ў хату ўварвалася вада, маці крыкнула толькі адну фразу: «На печ». Гэтае рашэнне выратавала ўсю сям'ю. Мама скамандавала лезці на печку, а вада працягвала падымацца. Яна ўжо была нам па шыю. Бабуля малілася Богу. Сярэдзіна печкі правалілася, але мы нейкім цудам утрымаліся. Потым вада пайшла на спад. Паводка доўжылася хвілін 20-25. Вада пазбівала ў доме ўсе дзверы. На падлозе паўметровы пласт пяску. Выходзім, ад суседніх дамоў адны падмуркі засталіся. Усё вакол пяском засыпана. Людзі, якія прыйшлі, дзівіліся, што мы не патанулі. Праз некалькі хвілін усё скончылася. Настала цішыня, якая бывае толькі пасля вялікай бяды. Па вуліцах плавалі дошкі, печы, мебля, дахі і целы людзей. Тапельцаў пасля даставалі не толькі з-пад рэшкаў дамоў, але і вылоўлівалі ў Дняпры, куды іх змыла цунамі з Дубравенкі. Але вялікая колькасць загінулых
так і не была пахаваная, бо целы занесла глеем і глінай, і іх знаходзілі цягам цэлага года. Іх звозілі на месца разбуранага быхаўскага кірмаша, дзе людзей павінны былі апазнаваць сваякі. Тых жа, каго так і не апазналі, закапалі ў брацкай магіле. Адзін з нямецкіх вайскоўцаў пазней назваў краявід рэчкі Дубравенкі ў той дзень так: даліна смерці, дзе загінула каля 2000 чалавек. Дакладную колькасць ахвяр мы, хутчэй за ўсё, ўжо ніколі не даведаемся. У розных крыніцах называюцца лічбы ад 500 да 2000 чалавек. І ўсё гэта ад адной чалавечай памылкі. Проста жах. Усяго ж у той дзень было знішчана 129 хат, кірмаш, а таксама 2 каменныя масты і гарадская лазня. А яшчэ вада знесла драўляную двухпавярховую сінагогу, якую немцы ператварылі падчас вайны ў бардэль. На гэтым месцы пазней знаходзілася прадпрыемства таварыства глухіх і яго клуб, а цяпер розныя офісы. Але ёсць яшчэ адзін факт, які мяне асабліва зачапіў. 57 уладальнікаў застрахаваных хат, якія набылі маёмасць у акупацыйных уладаў, атрымалі грашовыя выплаты. Я шчыра здзівіўся, што нямецкая адміністрацыя нават ацэньвала страты і выплачвала кампенсацыі. Яшчэ 17 пацярпелым сем'ям, якія не былі уладальнікамі дамоў, выдзелілі па 22 кілаграма грачыхі, 32 кілаграмы ячменю і 20 яек. Якая ж, дзікуха. Але астатнія увогуле не атрымалі нічога. Здавалася б, такая трагедыя павінна была назаўсёды застацца ў памяці горада і ўсёй краіны. Пра яе павінны былі пісаць кнігі, здабаць фільмы, расказваць дзецям у школе. Бо, гаворка ідзе пра адну з найбуйнейшых тэхнагенных катастроф у гісторыі Беларусі. Але вы самі ўсё ведаеце. Пра магілёўскі патоп хуценька забыліся, бо пра тую вайну у нас толькі пра гераізм і подзвігі. Але менавіта ў гэтай гісторыі ёсць яшчэ адна вельмі балючая акалічнасць. Да вайны гэты раён быў адным з цэнтраў яўрэйскага жыцця Магілёва. Менавіта тут стаялі дамы сотняў яўрэйскіх сем'яў. Але ў восень 1941-га іх жыхароў прымусова перасялілі ў гета, дзе пасля большасць з іх забілі. Іх дамы засталіся пустымі, і акупацыйныя ўлады пачалі прадаваць іх новым гаспадарам. Вось што казаў Уладзімір Чашэй, які быў сведкам таго, як Магілёў жыў пры акупацыі. Продаж у асноўным адбывалася для асобаў, якія даказалі сваю адданасць немцам ці вядомых як антысавецкіх паводле настрою. Вядома, пасля вайны савецкай уладзе было вельмі няёмка расказваць і пра такі бок гісторыі, які супярэчыць мантры «усё дзеля фронта, усё дзеля пабеды». Бо разам з тым прыйшлося б уздымаць занадта шмат нязручных пытанняў. Чаму катастрофа стала магчымай? Чаму яе ахвярамі сталі людзі, якія жылі ў дамах пасля знішчаных яўрэйскіх сем'яў? Чаму трагедыя адбылася падчас акупацыі? Чаму праз яе захаваліся столькі нямецкіх дакументаў і сведчанняў? У такіх абставінах звычайна прасцей зрабіць выгляд, што гэтай старонкі гісторыі ніколі не існавала. Нічога не нагадвае. Дарэчы, калі вы з Магілёва ці Магілёўскай вобласці, чырканіце, калі ласка, ў каментарах, ці ведалі вы пра гэтае цунамі, ці апавядалі вам пра яго бабулі ці дзядулі. Будзе вельмі цікава даведацца. Тым больш, што толькі ў 2022 годзе ў Магілёве з'явілася шыльда, якая нагадвае пра тую страшэнную катастрофу. І на гэтым усё. Але гісторык Алексей Бацюкоў падрыхтаваў пра магілёўскае цунамі кнігу, дзе сабраў шмат фотаздымкаў, якія набыў калекцыянер Олег Лісоўскі. І гэтую цяжкую старонку гісторыі Беларусі згадваем і мы, канал «Загляне сонца», каб у беларусаў была магчымасць ведаць і вывучаць уласную гісторыю. А я зноў дзякую вам за тое, што вы дагледзелі гэты ролик до конца. Гэта сапраўднае натхненне і матывацыя рабіць праект далей. Калі націснеце падабаечку, будзе зусім цудоўна, бо так відос пабачыць больш беларусаў ва ўсім свеце. Калі ў вас ёсць лішняя капейчына на беларускую справу, то ўсе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні. Даражэнькі, дзякуй вам за прагляд, дзякуй за донат і давайце беларусець разам.